Лясы займаюць амаль што палову тэрыторыі Беларусі, таму нашу краіну называюць зялёнай. Лясы багатыя на грыбы і ягады. Разнастайныя дрэвы растуць на лясных прасторах. Вечназялёная сасна і елка, з ліставых бяроза, дуб, ліпа, клёны, рабіны і шмат іншых. Раслінны свет – гэта яшчэ і травы, і кветкі, і хмызы. Дрэвы дораць прахалоду ў спякотны дзень. Лес дае будаўнічыя матэрыялы. З драўніны робяць паперу. А яшчэ лясы і наогул раслінны свет можна назваць добрымі ахоўнікамі чалавецтва, бо яны чысцяць паветра, паглынаюць шкодныя для чалавека рэчывы і пыл, а вылучаюць кісларод, неабходны для жыцця усяго жывога на зямлі. Таму вучыся ставіцца да раслін не як да бяздушных стварэнняў, а як да найлепшых сяброў. Беражы, захоўвай і памнажай зялёны скарб сваёй краіны.